Добрый вечер. Добрый вечер. Зараз правяраў літаральна апошні момант. Нешта здарылася з захопам The Long Dark, трошкі прыйшлось змяніць налады. Спадзяюся, гэта не будзе ніяк не перашкаджаць, бо літаральна нічога не змянілася, гульня перастала рабіць захоп. Спадзяюся, таксама з гукам усё ў парадку. Давайте хуценька праверу. Выглядае так. Так, гукі ёсць. Добра. Тады пачынаем. Мы скончылі на тым, што вошкаліся па тунелях дзесьці у самай цемені. Мы зараз знаходзімся дзесьці пад турмою, і гэта старая сістэма труб, якая прапускае пар праз сябе. Магчыма, для таго, каб атопліваць турму, і яшчэ нам узгадвалі, што яна неяк звязана з механізмам, які займаецца тым, што запорны механізм, які робіць так, каб адзіночка, у якой знаходзіцца адзін са злачынцаў, каб яна заставалася зачыненай. Але яго могуць выпусціць, і нам трэба неяк... Добра, абашкаліся трошкі. Нам трэба неяк зламаць гэты механізм, так, каб ён ніколі больш не адчыніўся. Гэта наша асноўная мэта зараз. Я магу зараз падпаліць яшчэ раз факел. Магу ўзяць новае. Добра. Уся гэтыя тунэлі больш выглядаюць як нейкі пазл, такі не вельмі складаны, але трэба заўсёды адсочваць, куды ідзе труба і што яна павінна... Вось это можна. Калі я зачыню, то што будзе? Вітаю, станорчык. Гэта труба прапусціць далей, я не вельмі разумею, у чым сэнс. Ну, добра, працуем. Яна пайшло далей, як разумею, што вось гэтая. Вось там. Кудысьці сюды. І ўсё, яна атрымліваецца. Альбо, можа, гэта адна з гэтых труб. Вітаю, Леві Рай. Леві Рівай. Бач, нешта. Я увогуле сябе сёння дзіўна адчуваю, быццам бы трохі прыхварэў. Нешта складаны тыдзень у мяне. Так. Куды яна можа ісці? Дзесьці паверху, вось яно. Не, гэта яно і ёсць. А ў чым прыкал дэс? Што я павінен адчыніць далей? Пайду ўздоўж гэтых труб, мне падаецца, яны былі дагэтуль без пара. То бок нешта змянілася. Вось пар, які нас ашпарыць, так? Не ашпарыў, добра. Падняўся ціск, і труба пайшла далей. Ну, спадзяюся, знойдзем, куды гэта вядзе ўсё. Мы зараз знаходзімся пад турмой, дзесьці глыбоко пад ёю, і мы шукаем шлях, як зламаць усю гэтую сістэму з парам, каб дзверы ў адну з камер не адчыніліся ўвогуле. Бо там сядзіць нейкі зусім адбіты чалавек. Небяспечны. І мы не ждаем, каб яго хтосьці мог выпусціць. Так, гэта мы зрабілі тут у тунэлі. Не, лепей здабыць сабе яшчэ адзін факел. Это амаль ужо ўсё. Ёсць магчымасць увогуле зрабіць факел. Асабісты, які можна потым запаліць. Так, ёсць магчымасць. Для гэтага патрэбны палкі, якіх у нас няма, тканіна і паліва. Можна зрабіць нармальны факел, а не вось гэта вось усё. Вітаю, Рэгана. Ну, варыянта з палкамі у нас няма, таму працягваем цягаць адсюль проста факелы з гэтай бочкі. Можна было бы і тут бочку распаліць, але ж навошта? Там у нас яшчэ пару гадзін ёсць. Так, прыкладна тут выходзіла труба. А я нагадваю, што сёння апошні дзень, ну, зразумела, што заўтра у нас будзе пятнічны стрым, і сёння апошні момант, калі можна прагаласаваць за гульню на заўтра. У нас у лідарах зараз знаходзіцца Гаррі Поттер і Among the Sleep. Але яшчэ невядома, хто пераможа, бо яны абедзве даволі высока ў рэйтынгу.
Таму сёння сочым за гэтым і даведаемся, во што будзем гуляць заўтра. Сёння. Я так і не наладзіў, у мяне не было часу, на жаль, каб зрабіць нейкі, паказваць... О, чаму ён тут не запалены? Каб паказваць нейкі трэйлер гульні, у якую будзем гуляць, каб мы перад гэтым маглі пабачыць. Я ведаю, што гэта не вельмі складана, але ж і досведу ў мяне няма. Трэба паглядзець, каб нармальны захоп Ютуба быў. Цяжкі молот, мне падаецца, нахрен нам не патрэбны. Патчфэйр — карысная рэч. Інструменты няхай пачуваюць. Адчыняем. Але тут у нас зачынена і чысь за ўсё і не адчынім. Я не памятаю, куды гэтая штука вядзе. Вітаю, Волчара, вітаю. Добра, факел там няхай ляжыць. Давно у вас патрэбіцца. Галоўна, каб не заблукаў ва ўсёй гэтай сістэме. Пакуль яшчэ нармальна атрымліваецца, але чым глыбей, там трошки складаней становіцца. Так, это я вось тут быў. Ось сюды падысці до нашага месца, дзе мы факелы ўсе забіраем. Я мог бы зрабіць нармальны так, задзеўбаў ён. Я мог бы зрабіць нармальны факел, але, на жаль, мне дагэтуль не былі патрэбны, можна нармальны факел зрабіць. І вось гэта абы што. На жаль, для гэтага патрэбны палкі, якіх у мяне толькі адна з 3, якія патрэбныя. Будня сантехніка, так? Звычайная. Так, калі я, атрымліваецца, працягнуў па ўсёй дарозе тут півавал, можа ўжо і тыя трубы працуюць, назад можна ўжо ісці, можа я наадварот неправільна іду. Выглядае так, што яны прагрэліся. Не до канца, калі прагрэліся. Куды яны тут выходзяць? Так разумею, вось яны тут. Это не вы? Не, гэта яно, мы зараз адчынім. Прагрэлася труба, і павінна тут у нас вызваліцца праход. Ні халеры не бачна. Зразумеў. Можа ўзяць... Давайте ўжо апошнюю частку. У нас шмат патчфэйраў. Давайте патчфэйрамі карыстацца. Возьму звычайны. Так, што ты у нас? Зламаць механізм, добра, гэтага можна і пачынаць адразу, але давайте, можа, глядзімся, я хоць штосьці... загасіў яго. Сабе святла тут дадзім. Гэтыя дзверы зачынены. Гэта нават і нельга адчыніць. Ну, добра. А як зламаць? Чым я яго павінен ламаць? Малаток, я бачыў. Я бачыў. Я просто вырашыў яго не браць, бо ён цяжкі, і так і напісана, цяжкі малаток, таму што мне, цяжкі молот гэта. Што ў мяне па вазе? Да халеры, перагруз. Што я вам такое цягаю? Так, трэба выкінуць нешта, бо гэта ненармальна так хадзіць. Зараз яшчэ і гэты... Так, вось пазбавімся ад гэтага. Тут усё ў парадку. Што па ежы? Па ежы дрэнна. Гэта загадка перадачы «Як стаць мільянерам» амаль. Трэба нейкі венцель круціць да тых пор, пакуль не дакруцішся. Ну вось, трошки пазбавіліся адвагі.
Хоць не чарапаха ўжо такая. Але ж мне падаецца, гэта вось там быў молот. Зараз увесь гэты шлях назад. Молоток заняты. Ну, стрыміць. Апошнім часам нешта. Мне падаецца, ён часцей пачаў стрыміць. Можа, я зараз прыдумваю, але такое адчуванне. Так. І молот дзесьці там за паваротам. Угу. Я ж не могу тут отчинить. Ах, холера, придется обходить. Наоборот, тому ён кожны вечар стріміў, а цяпер дае сабе адпачынак. Окей. Я, можа, не так не вельмі сачыў, бо я бываю уключу і в асноўным яго не бачу онлайн. Можа, просто не трапляў па часу. Зноў жа, ён калі пачаў стрыміць на больш платформах, гэта больш зручна яго, прасцей знайсці. Добрая ідэя. Ух, абысці ўсё. Накладна трэба пазбавіцца. Хутчэй за ўсё з-за ежы. Я там набіраўся літаральна ўсю ежу, якую толькі мог, я з сабой браў. Зараз, можа, мае сэнс трохі прыпыніцца. Але зноў жа, можа, гэта зараз у мяне шчасціць і у мяне шмат чаго. Так, это я ўжо ўсё правяраў. Прамова нектара. Ну, поехали. Я не до конца упэўнены, што гэта павінна дапамагчы. Галоўна, каб не выбухнула ў нас. Ну, гэта павінна было ўжо спрацаваць. Молот нам, не думаю, што спатрэбіцца, таму я, можа, адразу ад яго пазбаўлюся. Ён яго і згубіў на гэтым. Ну і добра. Халера з ім. Не вельмі патрэбны быў. Выхад мне, хутчэй за ўсё, не адчыніла за гэтага, так? О, можна. Тут выйсці. Так. Можна скарыстацца нашым ліхтаром ужо. Мы дзесьці каля выхада. Надоўга мы тут не затрымаемся. Куда? Угу, электрычныя кабелі над нами. Добра. Дзе мы выйдзем? Мы зараз адразу ў турму выйдзем. Нават дзверы адчыненыя. Мне цікава, хто гэтыя ліхтары ўсе запальваў по дарозе. Ключ отриманий. Окей. Треба буде навідатися туди в казарми. Выход докладно будет здесь под турмой альбо каля яе. Так, мы літаральна во дворы. Это удало частково. Потому что отсюда мы можем пойти у казармы гэтае зайсці. Добра, і не трэба выходзіць далёка. Аргана, можешь, калі ласка, лыжачкай скарыстацца? Патрэбна мне каністра з палівам, яна на 2 літры. Не магу утрымацца, забіраю з сабою.
Так. Казармы павінны быць дзесьці там. А, я магу ж абысці скрозь будынкі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Рагана. Даўно не бачылі. Так, нешта здарылася. Чуваюць, можа. Выходные там, я не ведаю. Эти двери будут зачинены, а тут... Угу, можно пройти. Ни холеры не бачу. Так. Пашфейраў да халеры занадта нават. Трэба будзе каля старожкі ў наступны раз, калі будзем выходзіць, пакінуць частку рэчаў на зусім, у сэнсе, што каб запасныя былі. Столькі цягаць зараз няма сэнсу. Так. А я тут не выйду, так? Блин, это была помылка. Няма сэнсу. Трэба ісці назад. Казарму ў іншым баку. Тут быў шлях толькі ў адзін бок. Добра. Давайте я зараз тут нават пакіну рэчы часткова. Самае непатрэбнае. Вот так хадзіць туды-сюды за дзяўбе. Можна кінуць. Толькі паліва мне не патрэбна. Там літры і літры яго. Пальшфейры таксама. 3 пакінуў, астатнія нормально. Давайте по ваге яшчэ размяркуем. Так, это у нас инструменты, ежа. Газіроўкі я з сабою возьму, бо яны самыя амаль непатрэбныя. Можа зараз нешта з'едзем яшчэ. Бляшанка корму для сабак, хоць яе. Так, добрая ідэя, трэба ўсё пакінуць у куфары. У папярэдні раз літаральна забралі ўсё, нават шкарпэты. Злачынцы, адное слово. Так, ну зараз уже трошки лепей, бо там уже капздец быў. Пакіну сякеру пакуль што тут. Не, блин, я баюся застраціць сякеру. Вельмі карысная рэч. Давайте яшчэ дровы. І вугаль. Усё. Мы потом гэта ўсё забярэм. Вось. Значна лепей. Ну і толькі туды і назад. Персікі, на жаль, у нас ужо ўсё скончыліся. Ваўкаў не бачу. Гэта дзвер... Это не дзверы ўвогуле. Так, што у нас? Будем карыстацца гэтым. Бо вялікай неабходнасці няма. Так, там яшчэ воўк. Можешь просто ігнараваць мяне, калі ласка. Так, я папярэдні раз прайшоў туды, але жадаю зазірнуць, што тут яшчэ ёсць. Выглядае так, што гэта просто тупик. А, не, почекайте, тут есть проход. Зачиним двери. Это не отчиняется. Мы тут ранее не были. Я так разумею, что и эта частка так само не отчинится. Куда яна вядзе? Яна неяк абыходзіць тэрыторыю турмы. Не отчиняется. Ваўкі ж праз забор не скочаць, правильно? Не павінны. Вежа так само не отчиняется. Добро, у нас довольно неплохое оденье, и мы можем ходить спокойно зараз по улице. Некие бараки все ж таки выглядают так. Я не разумею. Як асабіста нейкая тэрыторыя агароджаная. Там трошки разбураны. І ўсё. То бок увесь гэты шлях ні для чаго. Так?
Я нічого з гэтым рабіць не магу. Трэба ісці назад. Добра, што рэчы скінулі. Так, палки павінны быць дзесьці тут уже за поворотом. Вось яны. Вітаю. Ты ж не можаш скокнуць скрозь забор. Дзякуй вялікі. Плот. Оп. Вярталіся. Так, дзесьці тут. Так, гэта дакладна відэа чынецца. Ты харе там ужо. Чацяны. Дверы зачини. Дзесьці тут павінна быць казарма зараз, калі я нічога не блытаю. Гэта яны дзесьці, так? Это ўваход да шпіталю. Не, нельга адчыніць. Тут я ўжо ўсё правяраў, наколькі памятаю. Так, нічога не бачна ў машыне. Ага, вось яно. Добра, знайшоў. Шафкі гаворыце, так? Патрон для стрэльбы. Прапусціў папярэдні раз. І вось яны. А некаторых з іх у мяне ёсць ужо ключы. Я жадаў іх праверыць. Паляўнічы нож патрэбна. Першая дапамога, патрон для стрэльбы, архіўная справаздача. Блин, я не прачытаў яе. Так, дзе ён там? Архіўная справаздача, глядзець. Чорны камень, ненапісаная гісторыя, том А. Я дапамагаў будаваць чорны камень, прывозіць сталь і цягу з мацерыку. Яшчэ мы здабывалі камень у каменяломнях. Каменяломнях у падножжах вялікай гары. Гара чорны камень. Мяркую, яна нас усіх сюды і правяла. У даліне было шмат шахцёраў, таму знайсці працоўную сілу было нескладана, але нам усім плацілі і мы рабілі сваю справу. Пра злавесны выгляд турмы не скажу, але пабудавалі мы яе як мае быць. Вялікі мядзведзь, улетку тут даволі нядрэнна, але зіма проста жах. З гары дзьме жудасны вецер і завывае табе ў вушы. І воўк яшчэ падтрымаў. Вітаю, раёна. Яшчэ адзін рэвальвер. Толькі ў мяне іх будзе зараз. Так, у мяне трошкі горш па якасці. Давайте разрадзім яго. І кінем на падлогу. Добра. І зрадзім замест яго вось гэта. Я так разумею, што прыйдзецца абыходзіць усё, так? Няма варыянту. Просто ўзяць і вяртацца да шпіталю. Так, ось тут. Скрынейкі не патрэбны, ваўкі, вы ўсё яшчэ там? У мяне для вас ёсць падарункі. Я нават не ведаю, якія больш падарункі я жадаю вам аддаць. Вось гэта я жадаю вам аддаць. Адыдзі, калі ласка. Дякуй. Ну-ну, тихо там. Рычаць яны. А я нагадываю, што сёння мы вырашаем, што будзем гуляць заўтра. У нас у лідарах знаходзіцца Among the Sleep і Гаррі Поттер. Яшчэ яны даволі блізка адзін да аднаго. У Гаррі Поттера ўсё ж такі больш шансаў, бо ён трошкі наперадзе, але калі рвануць рэзка, то можа ўсё змяніцца. У мяне пакуль Among the Sleep я не правяраў. Блин, я зайшоў не туды. Among the Sleep я пакуль не правяраў, ці будзе ўсё ў парадку, але на заўтра я, спадзяюся, падрыхтую. І яшчэ я вельмі спадзяюся, што я не прыхварэў і заўтра ўсё будзе ў парадку, бо калі я рэальна прыхварэў, то можа быць я перанясу
пятничный стрим. Может быть, пока что рано об этом говорить. Так, забираем свое сміття, все. О, прихварила. Розумію. Але у мяне няма такого, што вось прихварыў. Мне быццам просто нейкая слабасць. Я не упэўнены, што гэта хвароба. Так. Добра. Будем вяртацца зараз да вежы. Травень. Ну так. Які ёсць. Я не упэўнены нават. Это у маім выпадку гэта... О, блин, да што такое? Психанул. Подобрал. Як у тым меме з документами. Такие, нахер вас и ваши проекты. А потом подходите, подбираю. Так. По ежи яшчэ такое сабе. Нам бы... Адпачываць нам не абавязкова. Перед тым, як ісці да гэтых хлопцаў. Давайте так. Размяжуем трошки наши рэчы. Я зараз тое, што не патрэбна, скажем так. Умысна не патрэбна. Я пакладу вось сюды. Тут можна 40 кг пакласці. Горло отпустила, так теперь заклала всю голову. О, самое неприемное. Ау. Так, я покладу сюды. Мне столько палива не потребно докладно. Я покладу 3 литры. Я покладу сюды. Остатнее, може, притрымаю. Пару фальшфейров. Так само сюди пойде. Одну бляшанку покину тут. Это увогуле зламано, його треба викинуть. Вітаю, Sound Skies. О, блін, Sound Skies. Nine Ravens. Вітаю, Nine Ravens. Дякую за Sound Skies. Так. Где она? Ось она. Кинуть. Зламаная страла, яна нам літаральна так само нічым не дапаможа. Яе можна сюди класти. Де я її бачив? Ну, поважаю. Ага. 10,8 она была. Яна нам не потрібна, тільки займає місце. Так, ежи може занадто. Але яна даволі компактная. Там толькі газіроўкі гэтыя і ўсё. Яны адзіныя праблемныя. Калі іх вып'ем, будзе трохи прасцей. Дзякую вялікі. 2500 адпраўляецца на The Invincible. У The Invincible, на жаль, мне падаецца, ён ўсё яшчэ трошки далёка да першага месца, але балы захаваюцца, таму калі жаданне працягваць і закідваць. Усе балы захоўваюцца, акрамя той гульні, якая перамагала. Так, бляшанкі можа... Можа халера згіне пакінуць як ёсць. Все роўно занадта рэчаў. Не, трэба пазбаўляцца, гэта ненармальна так бегаць. Вады нарм. Вуголь, я думаю, можно спокойно передать 10,8. 5 будет только на чем передалось все. Я нечто с лічбами у меня не так себе. Чему я? Добре, передаю назад еще 3. Ось, добре. Дровы сюда отправляются. Распалки нехай будут. Гектар на место, все добре. Дякую вялікі, Nine Ravens. Вельмі карысна. Карыстаю твой стикерпак. А чому реннеры? Так. Что мне? Мне можно фальшфейр. Я просто его сюда закинул, потом буду разбираться. Гэта молодая бяроза таксама мне тут не патрэбна. Яна рэдкая рэч, але... Ну, з таго, што я бачыў, пакуль што не траплялі яны мне часта. Так, шпрыцы яшчэ нарам. Астатняе літаральна амаль смецця. Чаго яшчэ занадта? Порах, але варштата ў мяне паблізу нідзе няма. Пакіну яго. Можа, бляшанка дзесьці ёсць. О, возьму з сабою і адсюль забяру таксама. Пры першай магчымасці зраблю яшчэ... На The Invincible яшчэ 2500. Мне падаецца ўжо бліжэй
Доволі близько. Так, астатнія речі. На нас зараз доволі шмат, ми зараз яшчэ паядзім, і ўжо тады нармальна будзе. У першую чаргу пойдзе газіроўка. Так, вады нам не патрэбна. Гэта вельмі добрая рэч. Сама добрая рэч. Гэта можна ўжо і есці, мне падаецца, гэтая ладная путь. Ну і нармальна. Усе рэчы, якія толькі ёсць, зараз закінем у гэты куфар недалёка ад нас. Гонку. І пойдзем да нашых бандытаў. Трэба захавацца на ўсялякі выпадак. Так. У мяне там амаль скончыліся слоты для гульні. Як апынулася ў гульні 25 слотаў на захаванне. Усё ідзе сюды. Можна проста ўсё. І гэта таксама. І рэчы. Ось. Добра. Побегли. Все в порядку. Я просто у трусах. Господнім. О, а що там Файри робить у нас в руках? I made it to the power plant. The whole place is dead. Nothing obvious to be done to get it running again. Too bad. Mathis will be disappointed. Oh well. Back in your cage, Doug. Psst. Hey, you awake yet? Для тых, хто не ведае кантэкста, мы зараз знаходзімся ў турме, і у вязняў тут ёсць нешта, што нам патрэбна. Кейс, які знаходзіцца ў галоўнага ў іх. І у камеры каля нас знаходзіцца яшчэ сам галоўны дырэктар гэтай турмы. Это толькі што ён нас адклікаў. Yep. I'm here. Any luck at the power plant? If by luck you mean I managed to not get the power back up and running, then yeah, you could say I had some luck. You found them, didn't you? Whoever's out there messing up Mathis's plans? Not really, but I spoke to them again. Whoever they are, they really don't like Donner. Well then, we have to do whatever we can to help them. Okay, but how? Just keep doing what you're doing. We have to find a way to slow Mathis down. A little hard to do that from inside a cell. Maybe not. Quick, get back. Well, well. Look what my guys found while investigating the old parts of the prison. Someone is seriously fucking with me. Someone who clearly knows more about this prison than they should. Knew exactly what to sabotage to keep us from getting into solitary. You know anything about this, pilot? I have no idea what that is. Sure, I figured as much. Whoever did this took a big risk and went through a lot of effort. For nothing. We found another way in. A big-ass key that will unlock the door to solitary, or any other door we want. It's called dynamite. Damn it, Mathis, haven't you done enough to my prison? Shut your mouth! I'll deal with you later. Listen, pilot, it's time to get back to work. What now? Detonators. Can't do shit with this dynamite unless we find detonators. Since we found the dynamite in one of the machine sheds, the detonators should be around somewhere. Of course, we can't find them. So, I'll probably have to go a few more rounds with my friend the warden here to find out where they are. You just sit tight, and I'll tell you when I'm done. You may want to plug your ears.
no need for that. Come on, Warden. Don't ruin my fun. The detonators. That dynamite is old. We kept it in storage, but we didn't have a safe way to get it back to the mainland. That's a nice story. Wait. But I know where you can find some. I'm listening. Old mine, in the hills, just above the prison. It was shut down suddenly for safety reasons after the quakes, but most of the gear was left there. I bet there are some detonator caps up there. Interesting. You heard the man. Get going. Yeah, Doc. Time to get back out there. Wait. Leave him alone. I'll do it. I'll be quick. You better hurry up, pilot. I think Mathis wants to let off some steam. Wait, Mathis. The Invincible опинається на першому місці. Трошечки з невеличкий переваг. Так, ми зараз без речі в огулі. Холоді. Так. Мені треба взяти свої речі. Я ні халіри не бачу. Так, ось оно. Забираем все, что есть. Добро. Ховаемся внутри вежи. Добро. Мы утеплені. Только что накидали. The Invincible перасоўваецца на першае месца, і таму зараз такое. The Invincible, калі каб вы разумелі, для хто не ведае, гэта гульня па кніге Станіслава Лема, як яна працуе як прыквел, але самой кнігі я не чытаў, таму магу толькі сказаць, што яна адносіцца да таго ж сусвета, непераможны. І мы гулялі ў яе ў папярэднюю пятніцу. Гэта даволі незвычайна, у нас упершыню такое, што мы адразу будзем працягваць гульню, якую гулялі літаральна на папярэднім тыдню. Вось яна зноў апынаецца на першым месцы. Калі яе не пераб'юць. І там цікава. Там цікава. Заўтра, калі так выпадзе, што яна пераможа, то заўтра я ўсё распавяду для тых, хто не ведае, аб чым гаворка, раю гульню. Калі вы не ведаеце нічога, можете ісці проста ў яе гуляць. А мы працягнем заўтра, і я буду ўсё распавядаць, дзе мы, на якой стадыі і што ў нас адбываецца. Так, это здымаем, перапранаем. Але толькі калі пераможа, там уже паглядзім. Заняць. Перапранулі. Это можно так само снять. Меняю месцамі, каб больш утрымліваць вадкасць і таксама яшчэ каб нас не прадзімала ветрам. Выкарыстоўваю. Так, вось тут таксама можна замяніць. Каб нас не прадзьмула. Ну, ўсё, мне падаецца, цёпленька нам будзе так. Ну, неблага. При такой завее нам усё роўна такое сабе высоўвацца на вуліцу. Што яшчэ? Ну не, мне падаецца, у мяне ўсё добра. Рэчы я астатнія пакіну тут. Тут шмат вугля і паліва для ліхтара, але я зайду сюды толькі калі спатрэбіцца. Гэта Ultimate Mortal Kombat 3? Не. Гэта Tekken. Другі. Так. Я думаю пакласці высушаную скуру, бо я дакладна яе не буду выкарыстоўваць. Альбо буду. Адрамантаваць штосьці. Так, это можна дакладна складваць сюды. Ро таксама. Давайте скуры пакладзем 3. Ну, дакладна ўсе не спатрэбяцца. Шмат бляшанак, але я жадаю іх выкарыстаць і зрабіць з іх клапушак. Мне патрэбна 5 максимум. Па ежы ўсё добра, так і пакінем. Так. Медыкаменты. У нас няма такога, што вось зашмат усяго, таму давайте
трошки более сувішальных дадзім. О, нават яно так працуе. Добра. Ось так. Угу. Тут усё добра. Ну і в прынцыпе на гэтым і норм. Да раніцы амаль нічога не засталося, і мы адпачнуўшыя. Давайте захаваемся. Уже скончыліся слоты, таму будзем перезапісваць адно і той жа. Угу. Завея вось прыціхла і ўжо амаль раніца. План такі. Тут ёсць чалавек, зніклы супрацоўнік падстанцыі. Завітаем сюды. Ёсць... Ага. Шахта вось туды на поўначы. Добра. І яшчэ чуткі чорнага камяня. Падазроны чалавек быў заўважаны. У заходняй частцы у нас нічога няма такога. Добра, тады такі шлях. Ідзем сюды, потым завітваем вось у гэту хату нейкую. Ідзем да нейкага агрэсіўнага ваўка і потым ужо ў шахту. Павінна ўсё добра атрымацца. Так, все зараджана. Лапушка у нас толькі адна, так што калі нападзе зграе на нас, то у нас будуць праблемы. Мне пытается вось там чалавек. Памёрлы. Нават два. Типа што гэта? Окей. Это ахоўнік турмы. О, колькі там людзей. Яны вывелі сюды усіх ахоўнікаў і забілі іх тут. This is just terrible. Разумела, Can't чаму. tell if anyone made it. Looks like a new day is dawning. Так. Мне пашчасціла. Угу, у гэты бок прыкладна. Яшчэ занадта холодна. У нас здзіўленне. Адчуваецца як мінус 15, не дзіўна. Так. Там ёсць крумкачы, можа яны над трупам лятаюць. Яны атрымліваюцца хутчэй за ўсё ўнізе дзесьці, так? Я не магу зразумець. У самым нізе. Подо мною. А як туди спусціцца? Дзіўна, добра. Можа і не яно. Добра, ідзем адсюль, пакуль не замёрзне. Варыянтаў не толькі шмат, нам трэба перабрацца на іншы бок. А на іншы бок мы можам перабрацца толькі... Давайте яшчэ... Куды падымемся? Я не бачу ніякага цела, і калі ў самы низ лезці, гэта такое сабе. Можа мне пашанцуе, ён тут уверсе. О! Інструменты, паляўнічы нож. Гэта неблага, але ў мяне ўжо такое ёсць, акрамя інструментаў. Не падабаецца. Замярзаем. Занадта доўга вошкаліся тут.
Ось там мосток, праз які нам треба буде пройсці. Але чалавек тут. Can't feel my Ён hands. літаральна павінен быць тады ў самым нізе. Калі не тут. Але ж туды яшчэ паспрабую спусціцца. О. Что у меня есть? Hope nobody needs this. anymore. Фальшфейер. Давайте возьмем. Секера не потрібна. Ежа до тканіна. Тканіна так само хапаю. Было бы значна больш зручна, калі б я адразу наведаў гэтыя два месцы, вось там уверсе просто каля вышак. Я б адразу сабе атрымаў вельмі карысныя прадметы. Мы далёка доходзім. Магчыма... Блин, я не упэўнены, дзе спусціцца будзе. So cold. На здзіўленне яшчэ не чуйна ваўкоў. То бок, ну, чуйна, але тут дагэтуль было некалькі зграй, ад якіх бясконца праходзілася адбіванца, зараз нікога. О, нарэшце, я толькі сказаў. Блин. Я думаю, я их отпутил стрелой своей. Так, ризик инфекции, растяжение. Инфекция, антисептик одразу. Страта крови, это не добра. Так, ризик растяжения, ризик переохлаждения. Давайте сховаемся тут. Мы не греемся тут. Окей. Мінус 8 пачування. Нам треба знайти хату нейкую. Найближэйшае альбо свіран вось тут, альбо адразу ісці да прычэпа. Я бы, можа, ішоў до прычэпа і потым вяртаўся. Аднак у прычэпе не разведзеш агню. Замороженая тушка труса. Няма чаго забраць, яго вы з'елі полностью. Лера. Добра. Свіран наш будзе шлях. Ходзім туды. Там можна развесці огонь. Альбо протягну до причепа. До причепа протягну нормально. Тут по дорозі все. Ще вельми холодно на вулиці. Тая зарая засталася з правага боку, добра. Спадзяюся, на мяне не заўважыць. Алера. Толькі не гаварыце, што гэта за мною. Там свіран бліжэй нават будзе, чым... Давайте вось до таго свірана мы развядзем там агонь.
Давай, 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 давай. Нельга страчивать. Ферма кухара. Угу, Барштадт есть. И есть место, где развести огонь. Поехали. Распалим зараз. И туды же отправляется трохи вугля. Угу. О, тут стрельбаю. Есть еще трохи драўніны. Давайте и закинем одразу. Это нават ложек. Загадкавая записка. Записка, у якой зазначена некалькі схованак. Нават калі вы дабраліся сюды, наперадзе яшчэ доўгі шлях, але я дапамагу. Шукайце па дарозе гэтыя прыпасы. Гэта ўсё, што я магу даць. Я б пазычыў вам удачы, але ў гэтых мясцінах яе не засталося. Нарысаваная ад рукі карта з пазначанымі схованкамі. This'll come in handy. Пэчфэйр можа быць карысным. Персікі няхай будуць. Бляшанка з порохам няхай застаецца тут. Мы можам зараз нарабіць трошкі гэтых выбуховак наших. Вось яна, хлопушки. Одну такую уходить 30 хвилин. Нормально, можем постоять еще тут. That'll come in handy. Поглядели. Вытягиваем робить. Ну, все зроблю. Нехай будуть хлопушки. Так, і ще застався час навод. Що у нас тут? Скриня для вугля. Його не той капшмат. Паваги. Вуголь ми, хутчэй за ўсё, скинем пару кавалкаў. Ось так, 3 у себе пакинем. 2 тут будет лежать. Свинина с фасолей. Еще есть час, давайте приготовим ее. Трохи нас согрею. Добре, що нам не треба злочинцям ресурси приносить, як Шерематі і пастору. Я бы не говорил, что этого не будет. Я амаль на 100% уверен, что такое здарится. Десь перед концом эпизода. Не ведаю, ну просто гэта назіраецца такі тэмп, што гуня спрабуе пазбавіць нас ресурсаў, якіх у нас зашмат становіцца ў пэўны момант. Можа тут іх не будзе просто зашмат, таму і не патрэбна. Так. Чакаем на гатоўнасці і едзем. Так, это у нас прагрэла трошки і пап'ем вады яшчэ наверх. Удала. Ці ёсць верагодна, што тут будзе нейкі спуск да чалавека там унізе, калі ён там ёсць увогуле. У такім дворе нешта шукаць такая сабе ідэя. Ніхто не забараняе прынесці. Я думаю, яны будуць толькі шчаслівыя. Папярэдні раз яны адабралі ў мяне ўсё да трусоў. Амаль да трусоў. Кінулі толькі самыя базовыя рэчы, з якімі я прыйшоў у турму. Як прыйшоў? Яны мяне вырубілі і прывалаклі. Ладно так. Так. Шлях уніз усё яшчэ далёкі. Якая магчымасць увогуле можа быць, каб спусціцца ўніз? Можа, туды магчыма спусціцца з вяроўкай, але вяроўкі-то няма.
я яшчэ раз агляджу гэтае месца навокал. Масток невялічкі. Так, трэба яго... Я не магу адзначаць на мапе, так? Ці зніклы чалавек, ён пад намі? Не. Кромкачоў не бачна. Мы вярталіся на гэтую палову мапы, але ж гэта не ўпраўляе... Пачакайце, вось гэта можа быць яно. Так, так. Зараз спусцімся да вады. Ну, як да вады, да льда. Калі зніклы чалавек не тут, то я нават не ведаю. На мапе мы... Ага. А ці можем прайсці тут? Сколько у нас там гэтых хлопушак? 6 хлопушак. Добра, гэта 2 зраі можна добра адпудзіць без ніякіх праблемаў. Давайте возьмем палку. Адчуванне, што яго зараз тут не будзе. Ні пячор, нічога. Альбо... Заплечнік. Там падаецца ўперадзе чалавек. Пасведчанне энергетычнай кампаніі, гэта ён, стары бэджык пацёрты і выцвелы. Сэмюэл Фрэнкс, малодшы электрык. Трохі ежы. Як тут хутчэй за ўсё проста замёрз. Выдзертая з дзённіка старонка. Працягваю пісаць. Пішу таму, што гэта дапамагае мне засяродзіцца і не паплыць. Я не памятаю, чаму я тут, чым займаўся, што гэта жанчына. Мая калега, верагодна. Мяркую, я яе ведаю. Яна глядзіць, як я крамзаю гэтыя словы і пасміхаецца. Яна ведае? Я намагаюся паглядзець, як яна працуе, калі спрачынаюся, і паўтараю за ёй, калі яна ідзе спаць. Яна ўвесь час нешта мне кажа, але словы знікаюць, калі іх не запісаць, іх быццам уносіць ветрам. Я ўвесь час бачыў у галаве раку, якая цячэ да нейкага цёмнага туманнага месца. Больш нічога не памятаю. Што не так, якая жанчына? Так, і па гэтай сцежцы тэарэтычна я магу дайсці да самага квеста, да дэтанатараў, але мы пойдзем у доўгі шлях. Пойдзем глядзець яшчэ дадатковы квест там па дарозе. Можа, нешта карыснае прыдбаем. Тут можем падняцца і пойдзем назад да гэтага свярана, які мы пакінулі. Нам ён сам не патрэбны, але ён у прыкладна патрэбны нам кірунку. Добра. Ферма кухара амаль тут. Мы яшчэ схованку вязня зачэпім па дарозе.
Так. О! Трохи репі стало з надвор'ям, больш бачно. Што гэта? А, час патушарення. Окей. Зараз як... Магчыма тут прайсці? Так, я магу прайсці вось там, праз той шлях. Давайте я літаральна пакіну вас менш чым на хвіліначку. Зараз буду. Я тут. Так. Добра. Наш кірунак будзе праз гэтую парасіку брыгадзіра, потым мы падбярэм схованку вязня. Чуткі чорнага каменя. Ось адсюль і потым на паўноч. Чаго нету? Мышкі? У сэнсе? О, там волк. Я катушкам адказаў. Не. Катушкі адпачываюць. Вось яна. Тут лесапавал і ёсць яшчэ невялічкі вагон, у якім лесасекі адпачывалі. Так. Мы ў папярэдні раз не вельмі добра даследавалі гэта месца, але таму што мы ў асноўным замярзалі, люта замярзалі. Зараз у нас нават мы сагравацца пачынаем. Тады навошта я сюды прыйшоў, каб можа энергію вяртаць. Мне энергіі не той, каб патрэбна. Пойдзем далей зараз адразу, просто паядзім. Ты не пераблутала напрамак? Не, ўсё добра. Паказвае, што схованка вязня дзесьці вось тут. Але я так разумею, яна будзе не ўнізе, а зверху. І так. Выглядае, што так. Прыйдзецца пайсці. Абысці гэта ўсё прыйдзецца добра. Так, мы реально уже пачинаем сагравацца. Колькі тэмпература? Мінус 14 на вуліцы і ўплыў ветру мінус 4. Адчуваецца як 0. О, пачалося. Усё, это іх крыху затрымае. У нас яшчэ трохі такіх лапушак ёсць, яны вельмі пужаюцца гэтага.
нічого. М. Ну добре. Нема да нема. Стопавайня. 34-38 з 35. Трошки зашмат. Калі б мы маглі ад чагосьці пазбавіцца, было бы лепей. Прыкладна яшчэ на 3-4 кілаграма, але мы ўсё больш і больш набіраемся рознага рынштунку ў асноўным адзенні. І зноў жа, пачатак главы, і ў нас усё дрэнна. Літаральна ўсё дрэнна, ну, не главы нават эпізода. Усё дрэнна, у нас мы замярзаем на кожным вугле, і у нас нічога не хапае. Праходзіць не тое, каб шмат часу, і нам ужо нават цёпленька на вуліцы. Накладам павінна быць місія там, дзе ў нас адбяруць рэсурсаў. По мапе он повинен быть тут. Может, он подо мною? Не тут. Может, у самом версии? Вот. Так. Found it. I could use this. Кленовый сироп, добро возьмем. Ось, больше становится патронов для стрельбы. Это не благо. Але не только потребно у сюжетки. Маккензі весь час усё дрэнна. Так трошечки есть. Ось там, дзе хата павінна быць. Там бачылі нейкага дзіўнага чалавека. Неяк по типу Бігфута, там снежного чалавека. У тым раёне. Зноў на перагрузе. Не, яшчэ не на перагрузе, але непрыемна, запаволена. О, першы лось, глядзіце. Ну вы паглядзіце. Існуюць. Усё ж таки можа Канада. Клёна толькі засталося знайсці. Так. Як тут подняться-то? Вуголь, Варштат. В Варштаті зламана страла. Не будемо її навіть брати. Ежу покинем, скуру так само. Нехай все тут застається. Внутрь можна зайти, ні? О, тут як нехто виходив. Я як Шрек з туалета. Хоккеїсти були? Ні, я ще хоккеїстів ще не було. Так, наконечник стрелы возьму, уже хай разъем. Подертые армейские ноговицы в вельми дрэнном стане. Я возьму, погляджу, але хочу усе на горш. Нічога не утрымлівае вязню чорнага каменя лепш, чым яго наваколле. Зрэзана ярамі даліна адным сваім выглядам адбівае думкі пра ўцёкі. Першым быў закладзены першы камень турмы. Золата, здабытчыкі і старанцелі накіроўваліся сюды, каб паспытаць шчасця ў ценю гары чорны камень. Мат хто загінуў, толькі некаторыя знайшлі тое золата, якое шукалі. Тым не менш, ходзяць чуткі, што ручаі і ракі, якія абкружаюць турму, усё яшчэ нясуць золата нават узімку. О, отсек есть. Спуск. Куртка дровосека. Мне подается, она довольно добрая, накольки я узгадываю.
Может, тут драўся нехта, змагаўся? Тут перакулена ўсё, патроны ёсць. Але сякеру ніхто не ўзяў. Ну добра, давайте униз пойдем. Там пусто. Я думал, чамусь я лічыў, што гэта спуск униз. О, нават лук ёсць. Ці варта мне яго браць? Не, я думаю, я справлюся без яго. Што у нас з рэчаў? Так, па ежы, па вадзе ўсё ў парадку. Можа нешта я... адзенне. Адзенне, давайте ў хаце пабудзем. Дык лось ёсць. Мы бачылі, вось, лось, дзе ён? Вось, бач. Во, лось. Ці я блытаю? Ці гэта не лось? Ці я не разбіраюся, і гэта зайцатрус? Так. Вось она, куртка дрывасека. Мы можем заменить шерстяную шапку на яшчэ одну. Не шерстяную шапку, а шалик. Там шалик кинем подлогу, холера з ім. 0,5, 2,8, 1,1. Яна выглядае як просто лепшая версія лыжнай курткі. Але, калі падумаць, цалкам лепей, мне падаецца, замяніць нашу вятроўку. Яна водаўстойлівасцю яе ніжэй, але ўсё астатняе, у прынцыпе... Але не. Абарона ад ветру будзе ніжэй. Цалкам будзе ніжэй. Але калі ветра няма, гэта будзе мацней. Складаны выбар. Яшчэ і вага такая непрыемная. Яшчэ один дадатковы кілаграм на нас. Давайте возьмем яе. Вятроўку пакінем просто на зямлі. І, можа, самы час адзення падштопаць трошки. Вось армейскія нагавіцы, якія я не паглядзеў. Ага. Яно, хутчэй за ўсё, прыкладна аднолькавае. А вось ужо тут есть верагоднасць. Давайте адрамантуем ўсё ж таки. Паглядзім, прыкладна, колькі іх трымаецца. Нават яшчэ раз. Для параўнання. Это літаральна прыкладна адно і тое ж. Запаволівае менш. Важыць аднолькава, больш абароны і водаўстойлівасці. Давайте апранем іх. Нагавіцы карга пакінем на зямлі. Вось наша перавага. Яшчэ 1 кілаграм атрымалі проста за адзенне перапранутае. Але ж ёсць плюсы. Нам цёпленька. Так, а што ўсё яшчэ вісіць? Мы то бок нешта не зрабілі тут. Можа падла? Не бачу. Хаця сама нешта прапусціў. Давайте я запалю ліхтарык. Заплечник проверены. Драўняныя запалки, ўсё тут на месцы. Нотатки аніякай я не бачу. Всяких там так само нічога не было. Я нешта відавочнае прапускаю. Не, гэта не скончваю. Гульня, а што ты робіш? Якога хера? Што не так роблю? Я ж не кінуў усе свае рэчы на нотатку нейкую. Не, няма.
накинем як ёсць. Я не разумею. Можа, я нотатку не прачытаў нейкую, узяў і не прачытаў. Я так умею. Некалькі схованак, улёгкая інфармацыя пра востраў. Мне падаецца тут і бачылі ў гэтым. А ў чым праблема? То мне падаецца, яна нешта не прачытваецца. Бачыце, яна заўсёды застаецца тут падсвечаная. Кнігі і газета. Кніга як звычайная. Ну, па тыпу, проста як кніга. А газета таксама. Дзіўна. Яшчэ нотатка неяк не адзначаецца, я не ведаю. В чым праблема? Можа, мне трэба... Не, ну, гэта дакладна тая хата, якая патрэбна. Тут больш няма нічога падобнага. Можа, тут нешта у варштаце? Не, варштат ужо агледжаны таксама. Скрыні для вугалю. This stuff will come. Ну, да, бяру за вугаль. Гэта ўсё херня, нават не падабаем. Давайте, может, до воды спущуся, погляджу. Може, я нешта ўнізе не заўважыў. Лось, у тебя ўсё ў парадку? Лось? Мне падаецца, ён замёрз. Эй! Оу, тишей. Ты що робиш? Упс, вибачай, Канада. Може, в лодке? И он сам на меня напал, я не виноватый. Это докладно не я. У мене навіть стрільби нема. Ви нічого не бачили, ви нічого не докажете. Я не розумію, що від мене ожидає гуня. По типу... Квест по типу зроблений повинен бути. Давайте, може, почнемо тут. Одинку. Ну, до раницы почнем. Наступний кадр заарештований за забойство лося, і мене jeszcze відправляють у чорний камінь. Ти ж в'язні мене і забрали. Так, поїсть ще. Have a drink. Угу. Можна навіть ще квітки шоколадної їсти. Їх у нас трошки до холери. Давайте на злаковые батончики пересядем. Есть. Еще чекаем. 1-3. Темра. Где я? Все еще темно, добро. Лягаем спать. Може лепей становится. Давайте, може, почитаем квест. Може, я нечто пропустил, там нечто відавочне написано. Тюремные шавки, холера з'їм, схованки в'язня, чубки. Пошукайте подказки в старой хаті. Какие подсказки? Тут же ні холери нема. Ще раз проверяю. Ні нотаток, нічого. Старая виписка, мені подається, була. Об самой турмі, яка нічого конкретно не розповідає. Контейнер.
Можа, нейкія сляды, якія я прапусціў, ну тут выбілі, так? Блін, двор'е такое, што ні халеры не разглядзіш. Давайте крыху ў лес пойдем. Не, тут не халера. Мне падаецца, чорт за ім. Пойдем далей. Блин, шкода трошки. Ладно. Не будем марновать на этот час. Один лось, якого ми тут знайшли, і той помер. Самостойно. Стрелил собі у голову со стрельбы. Уявіть собі. Не дивно, що вони тут зникають, їх тут нема амаль. Складане життя тут. Лось Кобейн. Это знакомитый, який рогами гулял. На гитаре. Так. Пойдем ось прикладно в этом напрамку и просто по дороге до и выйдем. Скільки мені ваги? 34. Добре, можна ще позбавлятися при можливості. А ми уже амаль біжим. Добре. Остається гасить. Эта дорога далеко идет. Есть вероятно, что сустрэнем этих волков зграю и ничего не сможем зробить, потому что мы не заўважым их здалеку, мы заўважым их самый опошний момент. Лепей нести хлопушку одразу. А я нагадываю, что сегодня у нас протягивается голосование за гульню, яку будем гулять завтра. На первом месте зараз заходится The Invincible, на другом месте Гарри Поттер и Философский камень, версия DPS 1. На третьем же месте у нас находится Among the Sleep. Усе яны даволі близко один до одного, при магчымасці можно пропушить любую из них. Голосование скончится прикладно праз 35 хвилин. Прикладно. О, а ось і волки. О, нечто у їх здоров'я більше, чим звичайно. Але каб у нас вулиця не вибухнула. Якось вони бігуть. Добре, напожалуй, Славкову. Я ж з їх з вибуховки потім нічого подобрати не можу. Ні. А то я і вибуховка. Так. Ну добре, мені ще є давайте трошки позбавлюся, бо я доволі нормально так важить. Дивіться, голосування скончиться праз 35 хвилин прикладно. І тоді автоматично визначиться, хто буде переможцей. 10 за 10 хвилин до гэтага з'явиться таймер, який буде означати, скільки часу залишилося до кінця голосування. Амаль прийшли. Але ми йдемо зараз до... В регіоні з'явився агресивний вовк. Ось до його ми і йдемо. Вось з гэтай стрельбой. Яка зусім випадкова, ніколи не стріляла ні у ніякого лося. Так, холодно. Агрессивный волк. Это может быть там, у пячоры. Или нет, то мы там сховаемся часово.
печору вовка. Ты що, я ще живий? Я його забив? Що здарилося? Він збіг? Якого хера? Так, ліхтарик нам тут спотребиться, ніхера не бачно. Він є у гэтага оленя. Добра. Человек. Исследование поводин волков на острове Великого Медведя. Наладки специалиста. Сторонка здзённіка, часткова разадраная і з плямамі крыві. Памылка і прыязджаць сюды. Прамежная справаздача адміністрацыі чорнага каменя была няпоўнай. Гэта жывёла відавочна перажывала сур'ёзную траўму або доўга галадала, каб праявіць да такой ступені аберантныя драпежныя паводзіны. Я хочу прапанаваць усыпіць воўка, чапаваць і перавесці ў іншае месца, каб даць яму шанец на выжыванне. Чорны камень паклікаў мяне сюды з добрымі намерамі, і я павінен даць ім іншы варыянт, акрамя забойства. Гэта дзівосная істота, якая варта вывучэння. Гэта незвычайны. Добра. Thank goodness. Неўдала ён даследаваў гэтага ваўка. Так, мапа. Это мы оглядели. Тут недалеко есть схованка вязня, але мы докладно замерзнем нахрен. Давайте попробуем туда дойти. Может, давайте распалим вогнище. Тут нема ніякого подрыхтованного? Не, нема. Гранікі незвычайныя ваўкі, які, мабыць, яны могуць са стрэльбы лася забіць. Так, я ўпэўнены, што гэта яны павінны ў гэтым. Банда ваўкоў займаецца разбоем у гэтых лясах. Вельмі небяспечна. Калі ласка, бярыце з сабою зброю. Так, на 2 гадзіны мы можам тут сагрэцца. Магу я нешта прыгатаваць. Давайте персікі. Яшчэ сагрэліся трошки. Што можна прыгатаваць з персікаў, а мы іх проста разагрэлі. Это лепшае, што мы можам зрабіць з імі. Так, мы даволі неблага сагрэліся. Ну, я не ведаю. Давайте паспрабуем сунуцца на вуліцу. Паглядзім, як атрымаецца. Угу-гу, надвор'е. Не-не-не, мы далёка так не адыдзем. Нахрен гэта. Сядзім тут. У пячоры. Чакаем давайте. Што у нас яшчэ? Падказкі ў старой хаце, гэта мы не ведаем, як зрабіць. Чуткі пра рэгіён. Добра. Нататку одну мы так і не змаглі агледзець, на чамусьці бясконца адлюстроўваецца як непрачытаная. Можа, у гэтым праблема, трыггер не спрацоўвае. Чаму яны адзначаюцца як вось? Тыпу, некаторыя адзначаюцца як прачытаныя, некаторыя не. Дзіўна неяк. Незразумела. Можа, я шафку яшчэ турэмную не адчыніў? А не, адчыніў. Незразумела. Так, яшчэ 2 гадзіны працягне гэтая штука. Давайте пачакаем 2 гадзіны. Угу. Лепей не стало. Давайте трохи дроў, можа, збярэм і правядзём тут больш часу. Бо там далёка мы не працягнем. А вось і воўк, які не вытрымаў. Далёка ён не ўбег. Не. Мы займацца зараз не будзем.
Галина кедра. 45 хвилин. Нормально. Замерзнем нахрен. Оп. Бяжем у печору нашу. Too cold to think. Вогнище маль потухла. Додаємо гэтыя дровы. Яшчэ 3 гадзіны будзе. Атрымліваць будзем цяпло. Час з часу выходзячы. Чакаем 2 гадзіны. Не збіраецца яна скончвацца за гэтае завея. Чуванне мінус 12. Насамрэч трошки лепей карыхавацца за камянямі. Але такое сабе ўсё роўна. Шукаем яшчэ нешта з дрэва. Нейкі вялікі пажадана. Палкі пазбіраем просто. О! Зноў 45 хвілін, мы прамёрзнем. Але... О! Двор'е палепшылася, але нам трэба сагрэцца, бо мы так змёрзнем. Never felt so cold in my life. Дакідваем гэты кедр. Гэта на 5 гадзін будзе. І вельмі цёпла. 53, адчуваецца як 53 градусы. Мне падабаецца. Такая... Ну, не вельмі доўга нам прыйдзецца чакаць, так? Давайте 1 гадзінку. Пагрэліся. Потом як пойдем яшчэ паядзім. Нешта ўжо паетае нескончанае ёсць? Не, няма такога. My stomach. Атручэнне? Оу. Так. Антыбіётыкі нам патрэбны. Дзе нашы антыбіётыкі? Вось яны ёсць. Упершыню выкарыстоўваем за ўсю гульню. Персікі нешта не тыя былі. Час на аднаўленне 10 гадзін. Окей. Так, у нас усё роўна падае здароўе, то бок. Я так разумею, лепей не... О, і энергія падае ўся. Нам прыйдзецца тут адпачываць. А паліва у нас няма больш. Так, і мы нічога за гэтым не зробім. Не, можна выйсці на вуліцу і забраць трошечкі яшчэ дрэва. Гільза ад стрэльбы. Пакіну цябе тут. Адпачывай. Десять гадзін адыходзіць, Лера. Якая велізарная. Ці гэта лічыцца? Не, яе нельга прыбраць. Нешта паменш. Такога прыкладна сярэдняга памеру. Можа забіць, да і просто легче там спаць. Можна нам хопіць нашага адзення. Не, ўсё павінна быць добра. Давайте просто пойдзем і заснем там.
пячоры. Я нешта нейкіх дрэваў не бачу. Ну як дрэваў не бачу, блин. Галера тут дрэваў просты, які можна разламаць. Толькі невялічкія зусім палкі. Давайте хоть невялічкі палкі. Ось яна галінка. Мне падаецца, гэта максимум мы гадзіну выйграем за гэта марнавання часу. А это 6 палок зараз отправляются у наше вогнище. Вугля тут нема. Звичайно, у печорах є трошки. Так, не то. Така ласточка. О, трошки. Так, это... Хлопці докладно його не тримаю. Добре. Ну нічого тоді, просто ляжем, закинем палок і будемо сподіватися, що ми не помремо. Sunless Sky яшчэ 500. Дякую вялікі, на нравіцца. Так, спраўляем як мага больш. Так, мы літаральна 1 гадзіну ад гэтага атрымалі, нічога карыснага. Трэба адпачываць, бо мы так не вытрымаем. Sunless Sky па крыху падымаўся апошнія некалькі тыдняў і насамрэч ужо даволі такую нармальную суму набраў. 12 000. Няблага. Пастрым зрабіў цэлую бляху лянівых голубцоў. Прадуктыўна. Смачна есці. Так. Пачуваем 12 гадзін. Спадзяёмся, што не замярзаем і не паміраем за гэты час. Мы жадаем вельмі піць. Але у астатнім усё ў парадку. Так, лакавыя батончыкі. Як піць мы жадаем. За дорученнем докладно треба больше пить. Так. Вода скончилася. А это дрэнна. Дрэнна. Мне не подобается. Давайте с фальшфейером побегаем трошки. Так само важить. Спалено. Распалить огонь. Холера з'їм. Идем за огнем трошки. Нам треба воды натопить. Нам патрэбна паліва на 2 гадзіны. Гэта дакладна павінны быць дровы нармальныя. Палки, канешне, вядома, не самая дрэнная рэч. Але мне здаравенныя гадзіны патрэбны. Вось там, мне падаецца, галіна. Не, маленькая. Не падыдзе. На гэты толькі час марнаваць. Альбо ісці далей і спадзявацца, што мы знойдзем ваду там. Наша... усё добра, мы... Адчуванне нашае плюс-мінус яшчэ добрае. Мы перажылі гэтае захворванне. Нешта не так ідзе. Давайте тады за спальным мяшком пойдем далей просто. Захворвання няма, вады пакуль што хапае. Будем вырашаць ужо пазней. Але зараз любы сродак вады гэта карысная рэч для нас. Нешта я не даглядзеў. З нашага боку я не чакаў ніякага атручання. А я нагадываю, что конец голосования будет праз 20 хвилин. Тому просто нагадываю, калі вы жадаеце прасунуць нешта ў апошні момант, самая бойка пачнецца праз 10 хвилин. Так. Где оно? Моё спальный мешок.
Так, добра. Ежу. Угу. Злаковые батончики пошли. Трэба другая серыя Invincible. Ну, от шмат людзей прасоўвала. Ось. Два, як мінімум 3 чалавекі, я налічыў, як мінімум. Я вельмі спадзяюся, што заўтра я канчаткова не захварэю. Хутчэй за ўсё буду паведамляць у цютары, калі не атрымаецца, калі я не выцягну стрым, то хутчэй за ўсё я зраблю стрым па The Invincible дзесьці на наступным тыдню у сярэдзіне тыдня. Я, можа, не ў панядзелак, або апошні момант не прынимаць рашэнне, а папярэджу трохі раней на стрымах перад гэтым. Вось. Мы дакладна яго прапускаць не будзем, The Invincible, мне самому цікава. Але калі не будзе магчымасці фізічна гэта рабіць, ну, такое сабе будзе. Я вельмі спадзяюся, ўсё ў парадку заўтра будзе. Так, это мы тут павінны знайсці здесь схованку. Може, яна тут? А ось вона. There you are. This'll come in handy. Кресіва не патрэбна. Энергетичны батончик добра. Патроны яшчэ. Ну добра. Схованка неблагая, але вады нам не дае. Адзіная праблема. Добра, мы сабралі літаральна ўсё, што нам патрэбна, акрамя гэтага будынка па чутках. Чамусьці я не магу там атрымаць падказку сабе. Мне падаецца, я ўсё глядзеў, можа, я нешта не заўважыў. Калі будзе магчымасць, мы яшчэ зазірнем туды зноў. Яшчэ з-за таго, што у нас скончылась літаральна вада, газіроўка рэзка стала карыснай. Вось ён, чорны камень. Камень. Перад намі, перад нашымі вачыма, вось тая гара. Великая. Так, ці ёсць? Галіна кедра. 45 хвілін. Давайте. Зараз знойдзем нейкае месца, дзе прытуліцца і развядзем агонь. Нам трэба атрымаць вады. Вось тут. Ідэальнае месца. Это нават яшчэ і не шахты. Але тут няблага. Можна схавацца. Так. Калі у нас тут добра. Мне не паказвае, што мяне бароніць ад ветра. Можа, яно ўсё яшчэ такое сабе. Давайте аглядзім яшчэ. Так, тут завалены праход. Можа, лепей месца знойдзем. Так, мне падаецца, далей будзе праход да шахты. Можа, ўжо лепей у самой шахце будзе схавацца. Альбо каля яго ходу. Якая халера. Якая халера. Не хістаецца зусім. Лось, калі што, паслізнуўся на гэтым мастку і выстрэліў сабе ў галаву. Запомніце нашу гісторыю, нікому не распавядайце больш. Трэба, каб нашы варыянты нашай гісторыі супадалі.
Так. Ага. Так, тут кавалки трошки рештунку. I could use this. Яшчэ фальшфеер растваральнік пнёў, гербіцид і хімікат, які можна выкарыстоўваць для вырабу пораху. Ага. Давайте я возьму, але гучыць як бескарысная для мяне рэч. Так, далей завалена. Тут нічога і не бачна. Там уваход у шахту саму. І нават ніякай хаткі тут не будзе. Угу. Так, а нічога не будзе. Ну добра тады, выходзім у шахту. Апошні часток, та в чым? КамАЗ. Так. Распалить. Мне подается, мы не поспеем. Нам не хопить. Есть уголь? Это уголь? Это уголь. Добре, два павалки. Нам гэта точно потрібно. Распаливаем тут вогнище. That should help warm things up. Дрова усі одразу йдуть. Палки так само частково. 3 години, гэтага нам хопіць. Так, вода. Я забыўся, у нас у бляшанках гэта ўсё. Гэтага не хопіць. Не шмат. Можа трэба будзе 2 разы заліваць ваду. Я, можа, пропусціў. Так, яно літара У знікае ў назвах злева зверху, якія. Просто не існуе літары У у шрифте. Looks like I survived another night. Так, мы крыху сагрэліся, ды яшчэ і вады сабе нагрэлі. Нават яшчэ можам больш. Я разлічваў нешта, прызвычаюся, што ў мяне заўсёды кацялок ёсць. У гэты раз не было. Так, гэта павінна быць разам 2 літра. Ці можам мы яшчэ? Давайте яшчэ закидываем. Нам спатрэбіцца вада. Я не ведаю, наколькі мы ў шахту, а там я не ўпэўнены, ці можна яе там увогуле атрымаць, расплавіць. Бо снега там няма ж. Добра. Бляшанкі я літаральна тут пакінуў. Яшчэ магу карысную рэч зрабіць. Пагатаваць бляшанка свініны. Разаграем яе. І яшчэ наверх вады. Добра. Уже лепей. Ідзе монтер. Зараз захаваемся тут. Ёсць штурмовы ліхтар тут свой. Колькі ў яго паліва? А, не так шмат. А колькі ў майго? Яшчэ менш. Давайте наш у добрым стане. Давайте, можа, возьмем гэты штурмовы ліхтар. Ды разбярем яго. А, ён у лепшым, больш лепшым. У яго лепшы стан, чым у нашага. Добра, просто пакінем сабе новы. У нас пачынаецца апошні 10 хвілін галасавання. Засталося 8,5 хвілін. На замінцтва ўправляецца яшчэ 500.
генератор у тым напрамку. Тут ні халеры няма. Акрамя тканіны, якая ў мяне, наколькі памятаю, скончылася. Вугаль няхай туды застанецца. Нас яго хапаю. Усё, што было? Няўжо ў цябе скончыліся поінты. Оу. Землятрусы тут нас нагналі. Так, прыёмнік. Добра. Окей. Ліхтарик. Давайте I'm gonna have to возьмем. leave something behind. Може позбавитися чогось непотрібного. Так. Вуголь, гэта ўсё, яно плюс-мінус патрэбна. Шмат фальшфейраў. Давайте пакінем 10. Калі мы будем вяртацца гэтым ходам, то фальшфейры нам могуць спатрэбіцца, можам падняць іх вось у гэтым месцы. Я тут іх пакіну, літаральна каля выхада. Бачна было вось так. Бо столькі фальшфейраў, я не чакаю, што тут будуць падземныя ваўкі. Это вядомае. Альбо орыганны хитрый план. Подман. То, ага, у меня скончились поинты, и потом у конце яшчэ 10 тысяч. Что это значно? Гонка запасами лесных ораторов. Добра. Подказки пошукать. Добра, гэта выхтаў, які я не змогу прайсці. Я бачу, колькі у каго поінтаў не, у мяне такой магчымасці няма. Рабочыя пальчаткі. Мяне хутчэй за ўсё лепей. Мне падаецца, у мяне лыжныя нейкі. На Гаррі Поттера 100 поінтаў адпраўляецца. Застаецца менш за 7 хвілін. Так. Пальчаточки, вы где? А, вось яны. Это лыжные пальчатки? Это рабочие? Не, их можно выкидывать. Мне подалось, там проход. Шлях тут, на жаль, толькі адзіны, так што просто ідзем па гэтай шахце. Мы тут шукаем дэтанатары для вязняў. Яны збіраюцца выбухам выбіць дзверы у одну з камер. Нам бы ў ідэале знайсці дэтанатары, але неяк сапсаваць бы іх па дарозе. В сэнсе холодно. В сэнсе холодно, табе ж горача амаль. Ты тут пацееш. Дзіўны нейкі. Панікёр. Нічога няма. Я подняться тут не могу, літаральна. Добра, нам ноги замінаюць, яны у нас здаравеныя. Ух. Вось гэта... вода, мне не падабаецца вода. Так, прамокли наш абутак прамок. Ён у нас вельмі неустойлівы. Капаць таксама. Застаецца менш за 5 хвілін до конца галасавання. Так, небяспечнасць. Не ідзем не ў бяспечнасць. Яшчэ землятрус. Першы паверх, элеватор. Нават святло ёсць. Ад чаго? Ліхтары гэтыя газавыя. Іх запальвае. Правілы бяспекі ў шахце. Увага, за недахопу фінансавання мы былі вымушаны правесці дадатковыя выбуховыя работы на другім узроўні раней, чым планавалася. Мы ведаем, што гэта можа паўплываць на кантроль якасці паветра на ніжэйшых узроўнях. Просім вас прытрымлівацца праведзеных інструкцый пры працы на ўчастках, якія могуць апынуцца пад уздзеяннем атрутных газаў. Атрутныя газы, таго, што мне не хапала. Застаецца менш за 4 хвіліны. Там нейкі абвал. Добра. Наш шлях все больш скручаны і скручаны, складаней і складаней.
Тут можна распаліць гэтае самае цяпло, калі спатрэбіцца. Пакуль не. Hope nobody needs this anymore. Антысептык няхай застаецца. О, яшчэ, ліст лесных аратараў. Нарэшце мы дабраліся да шахты і знайшлі схованку з прыпасамі. Калі ў апошняй перадачы ўсё было слушна, гэта можа выявіцца тым, што я так доўга шукаў. Мы ведаем, што 18 апошняя лічба ў шыфры замка, засталося знайсці 2 іншых. Павінны быць яшчэ падказкі. Адсюль напаўзае цемра, ненавіджу цемру, але трэба ісці глыбей. Дык там рычаг пад'ёмнік. Мне падаецца, што мы можам проста ўсламаць, як мы заўсёды робім. Навошта нам гэтай падказкі ўсё? Hope I can still eat this. Так, вады мы набраліся. Давайте, можа, адразу адамкнем на гэтую хованку. Застаецца 2,5 хвіліны. Нават менш ужо, амаль 2 хвіліны. Так, нам дакладна патрэбна нешта выкінуць. Занадта цяжка. Дзе заблукаў трошки. Застаецца 1,5 хвіліны. Так. Ага, мне літаральна не даюць магчымасці такой. Шкада, раней магчыма было. Апошнія павінны быць 18. Добра, шукаем яшчэ 2 лічбы. Колькі у нас па вазе? Да халеры. А чаму так? Што не так зрабіў? Апошняя хвіліна галасавання на заўтра. Крышачку хоць знізіць цяжкасць. Апошнія 30 секунд галасавання. Глядзіце, калі ласка, на ваш гадзіннік, бо стрым ідзе з затрымкай, і той таймер, які вы бачыце, ён ужо з затрымкай. Я крышачку наперадзе. А для кожнага па-рознаму, для мяне гэта, для вас гэта можа быць як ад 1-2 секунд да і цэлых 10-15 і так далей. Таму галасаванне скончыцца ўсё роўна ў роўны час, калі ў мяне на кампе праб'е роўна 20:00 па мінскаму часу, і у нас застаецца апошнія секунды. Пераможца наш The Invincible. Давайте я крыху прыпыню. Я ўсё так і не наладзіў, на жаль, гэта самае сабе нейкую сцэну, праз якую магу вам паказаць трэйлер гульню, якую будзем гуляць. Гэта вельмі добрая ідэя, мне спадабалася, але, на жаль, я так і не падрыхтаваў. Так, давайте-ка мы возьмем нашага пераможцу і апусцім у самы низ. Заўтра будзе The Invincible. Калі нешта будзе не атрымлівацца, у сэнсе, што хутчэй за ўсё асноўнай праблемай заўтра будзе то, што я канчаткова прыхварэю. Зараз яшчэ трохі проста зябка і слаба сябе адчуваю, але калі ўжо поўнасцю захварэю, то можа лепей адкласці. Але адкладаць поўнасцю па тыпу здвигаць тыдні я не жадаю. Я жадаю пастрыміць мозг дзесьці на тыдню. Вось. Я папярэджу зараней, каб тыя, хто жадаюць паглядзець, каб у іх была магчымасць. Таму я буду папярэджваць у тьютары і на стрымах таксама. Так што прыходзьце на стрымы самая актуальная інфармацыя заўсёды. Вось, што я зараз думаю. Так, The Invincible у нас гадаю на апошняе месца. Я бяру яшчэ спіс лідараў і аднаўляю яго. Чаму ён не адчыніўся? Так, вось он ёсць. Добра. Спіс лідараў павінен быў аднавіцца для вас.
Зразумела, трэба чуць. Я таксама я не жадаю скрозь слабасць гэта рабіць, бо мне цікава самому, я выжадаў адчуць гульню, скажем так, каб яна мне таксама спадабалася. Зараз, так я яшчэ, вы бачыце, не пачаў па новай галасавання. Так. Галасаванне пачалося. Узнагароды павінны былі зноў з'явіцца, і у вас ёсць магчымасць набіраць гульню на наступны тыдзень. Так. Мы... В якім напрамку мы ішлі? Вось у гэтым мне падай. Магу я проста падбавіцца ад чагосьці хоць часова. Занадта шмат вагі. О, у нас ёсць у дрэнным стане рэчы. Давайте... Рамонт 25 хвілін усяго. Давайте скарыстаемся гэтым, яшчэ паліва спалім трошки. У добрым стане. Все астатняе няблага даволі. Так, толькі вось гэтая лыжная куртка. На яе нават і тканін не хопіць. Нешта яшчэ? Не, астатні выглядае добра. Запалкі, вугаль. Дзіўна. Усе на месцы, насамрэч. Заправляем наших тарык. У нас шмат... Зразумеў, у нас шмат паліва. Вось куды хутчэй за ўсё яшчэ пару кілаграмаў уходзіць. Добра. Калі мы не можам адчыніць гэтую схованку гэтых аратараў тэсных, то будзем проста накіроўвацца глыбей у шахту. Когда я веду толькі адзіны праход, праз які мы можам прайсці далей. Это ж я не магу выкарыстаць, так? Я не працую. Альбо працую. Я тады не праверыў яшчэ одно месца. Давайте выйдзем тут. Мы яе нават з сабою забіраем, якія мы. Такое ўсё ў хату, ўсё з сабою. Добра, зараз тут зазірнем, тут яшчэ адзін праход, які я наўмысна не агледжваў. Галоўнае зусім не заблукаць тут. Вось туды я не зазіраў. Хутчэй за ўсё скончыцца проста тупіком. Калі гэта тупік, то вельмі доўгі тупік. Вельмі далёкі тупік. Яшчэ да элеватара шлях. Это нейкі скарот, які я не заўважыў раней, так? Што гэта? Чаму тут так? Землятрусы. Спадзяюся, ні ў кого няма клаустрафобіі. Блин, мы ўсё яшчэ ідзем. Мы ўсё яшчэ працягваем ісці. Якога хера? Куды мы выйдзем? Элеватар у тым напрамку. Выхад туды. Мы гэта ўсё абайшлі. Халера гульня. Так, гэта быў тупік. Вось мы літаральна адтуль прыйшлі. Вось там. Нават калі мы адчынім гэтыя дзверы, мы не зможам там апынуцца. Нам перашкаджае яшчэ праход. Халера. Это хутчэй за ўсё будзе наш шлях уверх, назад. Буду сюды хадзіць. Яшчэ і з перавагай. 4 кілаграмы толькі на ваду. Непрыемна. Ліхтар. Але раз ім.
Ён яшчэ просто дадае 1 кілаграм, які нам патрэбны толькі падчас паўночнага зяння. Але я лепей пакінуў, бо калі літаральна зноў з'явіцца паўночнае зянне, гэта карысны сродак электрычнасці. Не электрычнасці, а святла. Даволі добра ўсё адсвечвае. Добра. Зараз тады мы вось праз гэты шлях зноў вяртаемся. Ходзім толькі сюды. Вось. Знову ставим нашу халеру. Ехать вниз. У сенсі, протягуй, не спиняйся. Крути свою крутилку. Амаль приехали. Яшчэ хвилинку. Яшчэ крыху. Ага. У любой момент. Угу. Третий поверх. Там есть 10 отрутные газы. Спадзяюся, эти отрутные газы мяне не знайдуць. На жаль, проверить нічога на газ у нас нема. Так, у нас есть толькі ліхтар, які можа падпаліць, калі ён выбухае. Увогуле. Я спадзяюся, што не. Асцярожна, токсичны газ в том напрамку. Добра, без арыштунку мы туды не полезем. А і выбору у мяне няма, так? Угу. Остаецца толькі туды ісці. Так, яшчэ вады. О, і раштунку у нас літаральна няма. Давайте захаваемся. Можа вельмі дрэнна скончыцца. Угу. Тут можна перакрываць. Добра. Што за вентыль? Я яго ў спісе не бачу. Можа тут есть сярод прадметаў? Опушка, не. Манометры. Это не то. А где? А, вот оно. Вентиль экранного клапана. Вентиль для открытия и закрытия клапана на трубе. Угу. Это у нас закрыто. Добро. Мы тогда и пробежимся яшчэ глыбей. Это такое самозабойство, навошта такое рабіць. Мацаваць вентиль. Ці гэта дапаможа? Я не ўпэўнены. Ага, клапан чыстага паветра. Ён не рухаецца. Цудоўна якая. Надзейная сістэма якая. Зачынена. Угу. Добра, будем карыстацца ліхтаром. Так, там няма нічога. Ях толькі назад альбо ўперад. Давайте крышачку аглядзем. Тут нічога і не было, я нічога не пропусціў. Добра, што не выбухае. Сімулятор сантэхнікі, так, пачынаецца зноў. Такія, мы зрабілі новую механіку. Трэба яе кудысьці ўваткнуць, каб проста людзі пачалі карыстацца. Хоць ненадоўга. Угу, тут есть свежее паветра. Але там есть яшчэ адзін рычаг.
Для якого ми ці зможемо добратися до його. Што яшчэ тут бачна? Коридораў няма больш. Так, толькі наперад. Адзін шлях. Damn it. Up to my ankles. Давай, хутчэй. Так, повороту налево не было нават. 14 секунд. 10 секунд, нам усё цяжэй і цяжэй бегчы. Калі ласка, не загінь. Ау. Так, трэба трошки адчыняць. Угу. Нормально. Так, гэта мы не будем зачыняць. Ключ ад брамы шахты. Excellent. Ліст лясных аратараў. Выцвілы ліст на старым бланку лясных аратараў. Божух на газ. Тут усталявана нешта на кшталт светлавой сістэмы, якая паказвае адну з лічбаў шыфраў. Трэба неяк дабрацца да патрэбнага месца на другім паверсе, каб я здолеў пабачыць і расшыфраваць лічбы па ўспышках святла. Астатнія пайшлі без мяне, мне патрэбна толькі крыху адпачыць. Next. Угу. На другім паверсе, але мы на трэцім, наколькі мне вядома. Вяртаемся назад. Добра. Можем трошки прадыхнуць. Трэба есці. Чым больш прадметаў мы з'едзім, зараз тым менш нам цягаць з сабою. Так, па ежы. Што самае цяжкае? Угу. Кленовы сироп добры каэфіцыент. У армейскага набора таксама. Ялавічына такое сабе, чыпсікі таксама. Давайте пачнем з чыпсікаў. Яны яшчэ зніжаюць мы за іх жадаем больш піць. А гэта зараз тое, што нам патрэбна. От мы так яшчэ і пап'ем. Вада і чыпсікі, на жаль, гэта наш найлепшы камплект зараз. І яшчэ можам заправіць трошки паліва ў наш ліхтар. Добра, ёсць. Ну тады добра, трэба выходзіць. А, тут будзе дзверы. Ёсць па дарозе, мне падаецца, каля самага пачатку ці не. Давайте вяртацца. Так, вось у гэтым месцы. Добра. Гэта дзверы адчынены. This has to be the way. Wet feet. Ай-яй-яй. Падабаецца. Раскацца ды яшчэ і ў газе. Клапан. Спадзяюся, ён захрасне, так, зноў? У нас пакрыху скончваецца... Я правда кажу, утульна. Ну так. Топленька. Газ. Так. Усё у... Блін, вось гэты растваральнік пнёў, гербіцыд хімікат, які можна выкарыстоўваць для вырабу пораху. Давайте яго просто кинем. Я не думаю, что он мне спатрэбіцца хоць у нейкі пэўны момант. Што мы ведаем, дзе яго знайсці, правильно? Так, 5 кілаграмаў. Яшчэ можам пазбавіцца. Нічога. Нам бы адпачыць насамрэч, бо мы зараз пачнем страчваць энергію нашу. Але трохі хутчэй перасоўваць будзем. Так, я магу забраць цябе? Я магу взять. Добра, пацягваем. Удала.
Ага, и там элеватор уже наверх. Не могу забрать тебя? Ага, не могу. А я могу тебе забрать, когда ты в зачиненном стане? Не могу. Тогда отчиняем и... А ты энергосы не подбирал? Не подбирал, бо яны шмат важаць, і звычайна я ў сваім чарапахавым тэмпе. Вось. Але зараз гэта памылка. Я на іх не разлічваў. Упершыню, калі яны мне спатрэбіліся бы. Я спадзяюся, я зараз не падохну. Калі ласка, дышы. Добра. Трохи отчиняли. Так, другі поверх. Угу. Вось тое, што он бачыў дзесьці на гэтым паверсе. А куды ты пайшоў? Там же перад намі нешта было. А, это ён так спыну паглядзеў. Добра. Заблытаў мяне. Cold, cold. Другі паверх. А, лежала шоколадная плитка. Не, давайте ее покинем. Увогуле, можа, давайте начнем. Мы уже начинаем страчивать нашу энергию. Здесь просто. Ось тут. Ложимся. Ось так. Почнем 10 годин. Угу. Я могу зараз і папіць. У мяне... Ці ёсць у мяне... Яшчэ... Не, скончыліся. Давайте паядзім у першую чаргу. Угу. Добра. Лепей трошки. Добра, што набраўся вады перад паходам сюды. О, якая вялікая пячора. Могу я тут наверх подняться? Пальшфейры, які мне не патрэбна. Ён гаварыў нешта пра другі паверх і тэрмометры, не тэрмометры, нешта, што будзе зіхацець. Я не ўпэўнены дакладна, што я меў на ўвазе. І такім чынам я вызначыў лічбу, хутчэй за ўсё прыйдзецца неяк па тыпу лічыць, колькі раз ён атрымліваецца. Тут я не магу нічога зрабіць, там у любым выпадку наверх. Давайте захаваемся. Там ёсць нейкая карысная рэч. Зараз даю я. Драўніна, паліва для ліхтара. Это ўсё нам не патрэбна. Корм для сабак, не. Это таксама не патрэбна. Шфейра няхай таксама ляжыць. Новая термобелизна. Не, у нас и так добрый стан у яе. Угу. Ось там нешта ляжыць. Детонатары, якія нам патрэбны. Давайте мы не будем подбирать покуль что сюжетные предметы. Давайте оглядим усё. Бо тут павінна быць нешта у гэтым месцы. Ага. Раз, два, три, чатыры,
5, 6, 7, 7, 0,7. Thank goodness. Ну добра, гэта і будзе нашай лічбой. Болтарез. Ні халеры, зноў. Усё цяжэй і цяжэй рэчы становяцца. Была б магчымасць, зрабіў бы дзесьці базу. Пакінем. Too heavy. Выпусціце мяне. Так, у гэтым месцы нічога не зрабіць. Добра. Яшчэ горш, 37 кілаграмаў. Болтарэз гэта на 1,5 кілаграмы. Калі я там літаральна кожны грам ужо пачаў лічыць. That's what I'm looking for. Добра. Дэтанатар ёсць, і выбару, мне падаецца, няма, толькі ўніз. Пакінуць шахту. Я так разумею, толькі праз трэці паверх. Вода. О, блин, я его не прочитал. Где это лист? Угу. Апошняя лічба 18, пачакайце-ка. Апошняя лічба 18, одну лічбу пакажа светлавая сістэма на другім паверсе. Трэба знайсці метку, каб пабачыць святло. Адна з лічбаў звязана з жоўтымі меткамі на некаторых указальніках. Жоўтыя меткі на некаторых указальніках. Я нічога такога не бачыў. Я ж болтарэза магу зарэзаць зараз. Усё, я магу прайсці на зноў. Так, ну добра, заразаем. Ні халеры, у яго лёгка атрымалася. Моцны які. Яны з адной сям'і, гэта адразу бачна. Так. Адзнака. На чацвёртай... Давайте так, чацвёртая лічба, тут адзнака ёсць. Можа, трэба ісці проста па гэтых знаках. Чатыры, 2. Тут нічога няма. 4, 2. Это не мае ніякага сенсу. 4, 2, 4. Може сума іх? Лічбы адзначаны. Канкрэтна лічбы. Пад кожнай лічбай падкрэслівае, адзначае. Была exit апошняя лічба T, потым L, V, L... Не, пачакай. T, L, V. Это не дапамагае. Добро, поехали вверх. Мы не можем выйти з таго боку, там прыйдзецца зноў абыходзіць усё, як мы рабілі дагэтуль. Адзнакаў больше ніякіх няма. Калі гэта 4-2-4, гэта больш, чым я разлічваў. Не, 4-2-4 мае сэнс. 4-2-4-7. Это перасоўваецца на наступную лічбу. Таму што ліхтар паказваў толькі 7 разоў міргнуў. Тады атрымліваецца 42-47. Калі зараз не з'явіцца яшчэ адна адзнака, тады я ні халеры не ведаю. З'явілася.
4 зноў 4 2 4 4 ТЛВЕ. Нешта не мае сэнсу пакуль што. Гадаецца, у нас ужо адзенне ўсё просто наскрозь. А не, яшчэ неблага у параўнанні. Землятрусы ўсё часцей. ЛВЕ, вось яшчэ ёсць. Ога хера. У чым сэнс? Можа не парадак? Можа гэта ўсё ж такі адзнакі? ТЛВЕW. Давайте пойдем па адзнаках. Можа гэта кірунак. Я зараз занадта шмат прыдумываў. Можа гэтыя лічбы трэба было запісаць. TLVEW. 12? Это так, гэта 12. 12. Просто гэта персоналка лічба. Лічба, літра. Я нешта разумею. Добра, тады першая лічба 12, а другая будзе 7 і третья 18. Я дзесьці прапусціў одну літару, і яшчэ 2 літары у розным парадку. Было спачатку V, потым W, то бок T, V, L, E, потым W, то есть, яно не супадало, трэба перасоўваць літары. Але я дзесьці яшчэ одно E прапусціў. Вось она и есть. Все правильно, значит, 12. Окей. Добро. Моя манька для выхода. О! Нам телефонуют, или давайте не переходить пока что. Что у нас тут за номер? Давай. 12. 12, потом 7. А потом 18. Угу. О, нормальная такая хонка. Не-не, першае было 12. Там у спісе было таким парадком. Кавалак паперы падобны на ліст, але без даты і подпісу. Мы пабудавалі нешта накшталт пуцявой станцыі ў старой шахце ў ценю гары Чорны камень. Побач штурма, таму нашыя запасы ніхто не кране. Гэта месца мае моцную энергію, якую я не здольны апісаць. Я адчуваю сябе абноўленай кожны раз, калі прыязджаю сюды. А яшчэ гэта шахта навейшая, чым астатнія на востраве Вялікага Мядзведзя, таму мы спадзяемся знайсці тут каштоўны рыштунак. Можа нават больш магутную выбухоўку. Мы мусім адрэзаць іх ад мацерыку. Трываласць наш адзіны шлях да выжывання. Залежнасць ад мацерыку прывядзе толькі да яшчэ большага экалагічнага разбурэння. Час паўмерак скончыўся. Эй! Берцы, мне падаецца, такое сабе. Я возьму, зараз парваем усё. О, яшчэ стрэльба. 3 стрэльбы. Куды мне іх усе пасаваць-то? Шмат ежы, кансервовыя ножы. Ну, тут можна пратрымацца даволі нармальна так па часу. Лапушкі. Яны патрэбны, але іх зашмат. Барацьбіты за экалогію. Бороться за экалогію мае сэнс, але мне падаецца трохі, можа, не такія сродкі. З іншага боку, можа, яны не бачылі ніякага вырашэння ўвогуле, бо іх ніхто не слухаў. З іншага боку, яны, наколькі мне вядома, забівалі людзей з-за гэтага, таму, яны літаральна ў гэтым сэнсе тэрарысты. Hello again. Well, I managed to sabotage the locking mechanism, but
change much. Mathis found dynamite. And soon, thanks to me, he'll have detonators too. He plans to blast through to Solitary and get Donner out that way. Shit. Time for the nuclear option. But I thought you said you didn't have it. Relax, Mac. Figure of speech, right? What are you gonna do? We're out of time. I've been gone for too long. Atwood's gonna be pissed. What did you say? Huh? Ooh. Nothing. Just said we're running out of time. No, after that. Oh, right. Just my thesis advisor. She's the only reason I'm out here at all, Mackenzie. I'm a grad student, astrophysics. Угу. So, Аспирантка по астрофизице. Докладно не Молли. So, it just so happens that this part of Great Bear offers one of the best unoccluded zones, ideal for setting up certain sensitive instruments for my research, so that I have to see her. you have to see my thesis advisor. You aren't making any sense, Mackenzie. It'll take too long to explain. We need to get out of here and get to Atwood as soon as possible. Oh, okay. How do you know about her? And what about Mathis? And Donner? If they make it out, there's a good chance they'll end up finding Atwood. And that's a big part of what I'm trying to prevent. Where is she? The Suzuki Radio Telescope. It's about 15 to 20 clicks from here. О, до холеры. That's where I was headed when my car stopped working. I've been living there, doing research for months, alongside Dr. Atwood. Mackenzie, if the convicts find out about the radio telescope, it'll be bad. It's an old government facility, so there's all kinds of supplies there. Food, medical equipment, vehicles, radios. They could hunker down for weeks, months. It'd make a hell of a base of operations for all manner of evil shit they might get up to. They could prey on everyone within 100 clicks. Black Rock is a fortress, but it's broken. It's been broken by the Aurora and everything that's going on right now. But what the hell is going on right now? I'm not 100% sure. But astrophysically speaking, Yeah. it's pretty messed up. Look, Suzuki is shielded. Due to the kind of work they do there, it's shielded from electromagnetic radiation. There's a good chance that all the shit that's been going on out here, that it hasn't been affected in the same way. Which means... It means Suzuki may be the key. So, how do we get out of here and stop Mathis and Donner at the same time? Not sure. But I have an idea. Just buy me some time. I'll do what I can. Good luck to us both, Mackenzie. Для тых, хто не ведае кантэкста, гэтая жанчына дапамагае нам змагацца з вязнямі, хоць мы ім і дапамагаем, ну так намінальна, але на фоне яшчэ мы спрабуем з ёй нешта зладзіць і нешта паспрабаваць неяк выправіць, бо мы амаль закладнік у гэтых вязняў. Хто ж такая Этвуд, яе настаўніца? Яна... яны неблагія насамрэч. Можа узяць і апрануць? Калі адрамантаваць, яны хутчэй за ўсё будуць неблагія, але горш. Они будуць горш. Водоўстоўлівасць добрая. Не, пакінем берцы тут. Так вось, Этвуд. У другім эпізодзе мы прыйшлі да чалавека, які дапамог нам. Стары ваяр, нешта такое. Ён літаральна займаецца проста паляваннем на жывёл зараз. І ён даў нам скарыстацца сваёй рацыяй. Мы дапамаглі яму яе адрамантаваць, і ён спрабаваў даслаць паведамленне. Спрабаваў ён даслаць паведамленне некай Этвуд. І ён паспытаў, з-за таго, што рацыя перастала працаваць, ён паспытаў, каб мы данеслі ёй паведамленне. Адзінае слова — Wintermute. Так называецца ўся галоўная кампанія з Long Dark. Wintermute. І што яно значыць, мы не ведаем. Нам патрэбна перадаць нейкай Этвуд гэтае паведамленне. І вось зараз яна ўсплывае, і мы можам ёй перадаць. Давайте пакінем ліхтарык тут. Я думаў, што ён спатрэбіцца ўнутры яшчэ шахты. Але это проста яшчэ 1 кілаграм, які амаль не выкарыстоўваецца. Я лепей буду насіць з сабой вось гэты штармавы з палівам. Добра. Я буду дзесьці зараз скончваць. Давайте яшчэ, можа, выйду на вуліцу, просто паглядзець на вуліцу. Можа, гэта трыгерне нешта ў гульне. Так.
Стрельба. Давайте параноим яшчэ з нашай стрельбай, можа яна лепей. Наша на 70%. Это Let's hope I never have to на use this on 82. anyone. Давайте возьмем. Так, эту разродим. И кинем. Кинуть на землю. Добре. Не чакаюць на звонку цыцатрусы, прыкладна так. Ёсць верагоднасць, што нешта трыгернецца па гісторыі. Так, што у нас па вагі? У нас усё яшчэ занадта. 37 кілаграмаў. Мы з такой вагай не пойдзем нікуды. Зараз падрыхтую ўсё для нашага паходу назад. Не тое, каб шмат мы можам выкінуць. Зараз праверу яшчэ адзенне. Так, усё адзенне апранутае, якое патрэбна. Паліва ёсць, але яго няшмат. Нам для нашага пераходу павінна хапіць. Можа, мае сэнс узяць з сабой зараз па дарозе. О, як я угадаў. Як адчуваў. Я збіраўся зараз вугаль узяць там злева пакінуты. О, і выхад зачынены. І вось я кінуў там ліхтар, так? There's no going back that way. Лера. Ну, добра. Добра. А там рэчы, якія я тут пакінуў. Вось яны там схаваныя, літаральна, хутчэй за ўсё не падыму. Так, яны за камянём. Тое, што я пакінуў на выхадзе. Дзякуй вялікі. О. Добра. Лепей не кранаць. Это будзе ўжо працяг на наступны раз. Пачалося паўночнае зянне пасля абвалу шахты. Добра. Захаваюся. Джей сказала, што мэці з донарам могуць адшукаць этот. Навошта бандытам доктар астрафізікі? Ім патрэбна не доктар астрафізікі, ім патрэбна месца, дзе яна сядзіць, бо гэта ідэальная база, як яна сказала. І калі яны наступны іх крок будуць рабіць, яны будуць спрабаваць абраць нешта. І хутчэй з начальніка турмы яны нешта даведаюцца, альбо ад нас ужо ў гэты момант. Яна зрабіла вельмі небяспечную рэч, што сказала гэту рэч нам. Лепей не гаварыла бы, бо мало ли што. Добра. Так, давайте я накірую вас далей, бо я ўжо мне трошки складана, паглядзім. Я спадзяюся трохі прытрымаць энергію на заўтра, каб атрымаўся па Invincible, бо вельмі цікава, што там адбываецца. Прыходзьце на Invincible, ты, хто не ведаюць, што за яно, ачмурэнная гульня. Яна вельмі сканцэнтравана на сюжэце, але гэта самае прыемнае у яе. Усё вакол яе круціцца вакол таямніцы, якая стаіць у цэнтры гісторыі. Даволі цікава. І прыгожая. Так, я там толькі раблю скриншоты. О, богема я гуляю Little Kitty Big City, сёння выйшла. Давайте я вас туды закіну. Паглядзім, як яна бегае за каточка. Добрага вам вечара. Я спадзяюся, вельмі спадзяюся, што мы сустрэнемся заўтра.